Як вы думаеце, якая кансоль за 8 гадоў прадалась 75 мільёнаў раз? Мабыць, гэта была PlayStation 4? Не. Мабыць, гэта была PlayStation 3? Таксама не. Гэта была? Конечно, не, я супакоюсь. Гэта была вось гэтая маленькая сяронка. Let's see how this works. Адметнымі рысамі гэтай кансолі быў форм-фактар раскладушкі, 3D-экран, працуючы без акуляраў, фігуркі аміба, якія працавалі разам з кансолью, дзве камеры, якія дазвалялі гуляць у 3D-гульні. Моя 3DS-ка – гэта мой падарунак мне на дзень народзінаў. Я яе захацеў пасля вялікай колькасці рэкламы на ютубе новай рэвізіі New Nintendo 3DS. У першыя месяцы я гуляў нешмат, таму што гульні каштавалі вельмі дорага. Але ў той момант я яшчэ не ведаў, што яны таго каштавалі. Гэта маленькая кішэнная шлёндра забрала з майго жыцця 585 гадзін. Гэта недзе 24 поўных дні. Але ў гэтай маленькай кішэннай шлёндры ёсць яшчэ і вялікая сястрычка. На гэтай малютцы я ўзгадаваў 3 пакалення пакемонаў, вывучыў мапу Токіо ў Шин Мегамі Тэнсэй, заселіў горад жывёламі ў Animal Crossing і, канешне, уратаваў прынцэсу ў Супер Марио. Вялікі цябе дзякуй, 3DS-ка.